Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 13 лютага. Сёння мы агучым праграму тыдню беларускай драматургіі. Завітаем у адзін кітайскі гатэль, што прываблівае турыстаў з усяго свету. Раскажам пра вартыя да прагляду праекты тэлеканала Беларусь-3 і пагаворым пра феномен балетмайстра Галіны Шылянковай-Воранавай разам з мужам, артыстам тэатра беларускай драматургіі Канстанцінам Воранавым. З 25 лютага па 3 сакавіка ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі ўжо ў чацвёрты раз адбудзецца тыдзень сучаснай беларускай драматургіі пад назвай «Канцэнтрацыя». На працягу 7 дзён публіцы прапануецца ўбачыць 6 спектакляў і пасля іх абмеркаваць драматургамі. Да таго ж, у рамках мерапрыемства Цэнтр беларускай драматургіі рыхтуе спецыяльны праект «Новадрамаўскі аганёк», які прапануе з гумарам парэфлексаваць на тэму беларускай новай драмы. Таксама запланаваны майстар-клас па напісанню п'есы, дыскусія пра сучасную драматургію, лекцыя пра беларускую новую драму і 2 гульні па матывах сучасных беларускіх п'ес. А зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі мерапрыемства адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. На 26-й Мінскай міжнароднай кніжнай выставе Владимир Лиходеев представил коллекцию стародавних фотографий и поштовок. Здесь показаны белорусские места, как они выглядели 100 и более лет назад. Также тематические такие блоки, посвященные отдельно Адаму Мицкевичу, Яну Булгаку, Отто Хедеману, Фрицу Крабскофу. Они все любили нашу родину. Таксама на выставе прадставілі арыгінальныя друкаваныя станкі 19 стагоддзя і рэканструіраваны станок 16-го. Это винт, здесь ручка. Винт поднимается, каретка отодвигается и сюда закладывается чистый лист бумаги. А под прессом находится матрица. Лист задвигается, все, идет отпечаток. На гэтым станку Владимир Лиходеев узнавіў ужо 12 кніг Францыска Скарыны, а адну з іх пасля выставы гісторык падарыў нацыянальнай бібліятэцы. 26 лютага ў Магілёўскай абласной філармоніі выступіць струнны квінтэт «Серенада». Гэта міні-аркестр з 2 скрыпак, альта, віланчэлі і басетлі, які суправаджае гучанне вакалу саліста або салісткі. Усе яны артысты вялікага тэатра оперы і балета. У Магілёў з праграмай «Музыка нашага кіно» прыедуць народны артыст Беларусі Владимир Пятроў, лаўрэаты і дыпламанты міжнародных конкурсаў Наталля Акініна і Александр Міхнюк і ўладальнік медаля Францыска Скарыны Тацяна Трацяк. У канцэрце прагучыць музыка з кінастужак «17 мгненняў вясны», «Карнавальная ноч», «Сцеражыся аўтамабіля», «Вясёлыя рабяты» і іншых. Віртуоз гульні на фартэпіяна, адзін з найбольш папулярных і тытулаваных піяністаў сучаснасці Дзеніс Мацуеў, выступіць 6 красавіка з сольным канцэртам у Мінску. У сваёй творчасці маэстра сумяшчае класічныя традыцыі рускай фартэпіяннай школы і уласнае наватарства, арыгінальныя імправізацыі, створаныя на базе знакамітых твораў. Беларускай публіцы музыкант прадставіць новую праграму. Як нацыянальны трапіў на 1000-ную купюру, які скарб адшукалі ў двары дома Ваньковічаў, і ці праўда, што дырэктар музея Владимир Пракапцоў ведае асабіста кожнага з 2000 сваіх супрацоўнікаў. Пра ўсё гэта і не толькі ў новым праекце тэлеканала «Беларусь-3», прымеркаваным да 80-годдзя Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. Глядзіце «Дом, дзе жыве мастацтва», фільм 7 сёння ў 23 гадзіны 5 хвілін. Кожны дзень музей павінен нешта рабіць новае. Чаму? Тому што жыццё мяняецца. У выставачнай зале Магілёва гэтымі днямі прадстаўлены праект пра творчасць Бэнксі, англійскі стрыт-арт. Адныя сцвярджаюць, што работа Бэнксі звычайны вандалізм, іншыя гатовыя выкладваць вялікія грошы за кавалак тынкоўкі з аўтографам. Ён даўно стаў легендай, хаця сапраўднае яго імя дагэтуль невядомае. Сацыяльна-палітычныя выпады мастака на тэму войнаў, уцекачоў, экалогіі упрыгожваюць сцены многіх англійскіх гарадоў. Графіці ананіма па папулярнасці нават абыходзяць шэдэўры класікаў. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Здалёк ад папулярных турыстычных гарадоў Кітая размясціўся унікальны гатэль. Амерыканская пара уклала ў яго стварэнне $500 000. Прыцягваць турыстаў гаспадары вырашылі не суперкамфартабельнымі ўмовамі, а гісторыяй.
Горныя вяршыні, шырокія палі і старадаўні гатэль, які размешчаны ў традыцыйным кітайскім падворку ў гарадскім павеце Далі, правінцыі Юньнань. Гатэль адкрыўся ў далечыні ад папулярных турыстычных гарадоў, такіх як Пекін, Гонконг, Жэньчжэнь і Шанхай. У двухпавярховых дамах з унутранымі дварамі, алеямі і пераходамі традыцыйна жылі прадстаўнікі мясцовай народнасці бай. Брайан і Дженні Лінден з США узялі пабудову ў арэнду на 20 гадоў і на свае грошы адрэстаўравалі яе. Зараз сюды прыязджае шмат наведвальнікаў. Усім праводзяць экскурсію і распавядаюць пра гісторыю будынка і яго мінулых уладальнікаў. У гатэлі ёсць бібліятэка, бар, фантаны і старадаўнія статуі, але няма тэлевізараў. Іх наўмысна не ўсталёўвалі, каб не адцягваць увагу пастаяльцаў ад апускання ў гісторыю. Там ёсць адзін нумар, які прызначаны для малітваў. Такія ў падобных дамах былі часта, але першапачаткова гэта была спальня ўладальніка дома. На столе ёсць выдатная карціна. Яна была прама над яго ложкам, каб ён мог пастаянна ёю любавацца. Мясцовыя жыхары з народнасці бай былі гандлярамі. Яны зрабілі традыцыйныя кітайскія двары двухпавярховымі, а таксама сталі фарбаваць адну са сцен у белы колер, каб унутры было святлей. Уладальнікі мястэчка спадзяюцца, што іх гістарычны гатэль верне цікавасць кітайцаў да нацыянальнай культуры. Заўтра на сцэне Вялікага тэатра Беларусі будзе гучаць опера «Паяцы» Руджэра Лянкавала. Кампазітар стварыў яе пад уплывам ідэй верызма, сутнасць якіх у бязлітасна праўдзівым адлюстраванні рэчаіснасці. У аснове сюжэту сапраўднае здарэнне, сведкам якога быў Лянкавала у раннім дзяцінстве. Раўнівы акцёр вандроўнай трупы падчас прадстаўлення забіў няслушную жонку і яе палюбоўніка. На беларускай сцэне італьянскія страсці ўвасобіў рэжысёр-пастаноўшчык Міхаіл Панджавідзе. Заўтра операй будзе дырыжыраваць Владзімір Авадок. Неўміручую гісторыю кахання заўтра прапануе драматычны тэатр беларускай арміі. Сюжэт трагедыі Уільяма Шэкспіра «Рамео і Джульетта» прадстаўляць патрэбы няма. А вось як яго ўвасобілі на сцэне рэжысёр аднайменнага спектакля Марына Дударова і акцёры, якія акцэнты расставілі, якімі мастацкімі і тэхнічнымі сродкамі карысталіся, даведацца і ацаніць можна заўтра ўвечары. Заўтра, да дня нараджэння Мікалая Яроменкі-малодшага, на Беларусь-3 выйдзе праграма «Майстры і куміры» з удзелам яго маці, народнай артысткі БССР Галіны Арловай. Галоўная роля ў фільме «Чырвонае і чорнае» зрабіла яго кіназоркай. Потым былі ролі ў карцінах «Юнацтва Пятра», «Эскадрон гусараў лятучых» і самым касавым савецкім баевіку «Піраты 20-го стагоддзя». Праграму «Майстры і куміры» глядзіце заўтра о 11 гадзін на Беларусь-3. Появилась такая книга «Красное и черное» Николая Еременко. Я вдруг читаю: «У родителей я отдыхаю душой. Нигде не чувствую себя так комфортно, как у них. Я буквально каждой клеточкой пью уют, мир, покой. Это счастье». Ой, сынок, спасибо за весточку от тебя. Наконец я получила весточку от тебя. Заўтра на сцэне абласнога тэатра драмы і камедыі імя Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча ў Бабруйску пакажуць спектакль па легендарнаму твору Міхаіла Булгакова «Майстар і Маргарыта». У пастаноўцы маскоўскага незалежнага тэатра выступяць Івар Калныш і Вольга Кабо. Гэта будзе тэатральная кампазіцыя, пабудаваная па матывах рамана, якая змяшчае ў сябе ўсе тры пласты, закладзеныя Булгаковым: бытавы, фантастычны і біблейскі. На думку ж крытыкаў, дадзеная версія прачытання «Майстра і Маргарыты» атрымалася вельмі экстравагантнай. Нездарма яна мае гучны поспех не толькі ў Расіі, але і ў многіх краінах свету. У адным з сталічных клубаў заўтра выступіць гурт «Без білета». Гэта будзе першы вялікі канцэрт пасля прэзентацыі альбома «Маяк». Музыканты прадставяць новы фармат калектыву і праграму «Кахай, танцуй і спявай». Па словах лідара гурта Віталя Артыста, яны радыкальна перазагрузілі канцэртную падачу песень. У складзе «Без білета» цяпер діджэй і бітмейкер Ян Вейнсток, таму новыя аранжыроўкі гучаць больш яскрава і танцавальна. Група Джей Морс таксама заўтра выступіць у Мінску з канцэртнай праграмай «Крылы», названай у гонар загалоўнага сінгла з новага альбома.
Чакаецца, што рок-бэнд на чале з Владзімірам Пугачам выканае як новыя трэкі, так і ўжо правераныя часам кампазіцыі. Заўтра да дня нараджэння балетмайстра Галіны Шылянковай-Воранавай у эфіры «Беларусь-3» аўтарская праграма Аляксандра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі». Танцы ў яе пастаноўцы надавалі новае гучанне спектаклям і купалаўскага, і горкаўскага, і многіх вядучых тэатраў краіны, і нават замежных краін. Праграму «Святло далёкай зоркі» памяці балетмайстра Галіны Шылянковай-Воранавай глядзіце заўтра 23:25 на «Беларусь-3». Репетиции с ней, вы знаете, это был большой праздник. Она находила ключ к каждому актеру. Она умела его как-то вдохновить, заставить делать то, что нужно. Мы таксама не маглі абысці ўвагу юбілей Галіны Шылянковай-Воранавай і узгадалі феномен гэтага балетмайстра разам з яе мужам, артыстам Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі Константином Воронавым. Здравствуйте, Константин. О балетмейстере Галине Шылянковой-Воронавой говорят, что ей до сих пор нет равных. В чем состоял ее феномен? Наверное, в том, что до нее, как правило, в спектаклях были только танцы, как вставные номера музыкальные. Она же сумела превратить танец в неотъемлемую часть спектакля. Из этого танца рождались и характеры, и мизансцены новые, те, которые были не предусмотрены. Борис Иванович Луценко вообще говорил, что Галя работала, можно было не заходить в зал, я знал, что все будет в порядке. Артистам с ней было очень легко работать, потому что она всегда шла от актера и находила удобные для актера движения. Ведь драматические артисты танцуют не так, как в балете. Виктор Манаев, вспоминая Галину Шылянкову, говорил, что она обращалась к актерам со словами «только не танцуйте». Как же в итоге получался именно тот необходимый для конкретной роли результат? Она в одном интервью говорила, то, что нельзя сказать словом, может сказать пластика. И в большинстве ее спектаклей танцев как таковых нет. Но каждое движение было выверено, и оно всегда несет какую-то смысловую нагрузку. Поэтому не танцуйте в смысле не надо делать большой театр. Одной только хореографии для спектаклей на счету Галины Шылянковой более 50, а еще концертные номера, цирковые, кино, варьете. Как она искала ключи каждой из своих работ? И арабский танец у нее есть, у нее большое количество танго, испанские танцы, народные танцы павлинки. Кроме того, русские народные танцы в спектакле «Татьяна, помнишь дни золотые» в Московском театре Островского. У Солюка в «Тюзе» «Голый король» Шварца. Там вообще много фантасмагории. В том же «Тюзе» песня про зубра. Практически классический спектакль. То есть такая разноплановость. А уж еврейских танцев сколько было поставлено. В Русском театре «Вечер еврейского анекдота» или «Перпетуум мобиле». А «Идиллия», там тоже много танцев. Ей, удивительно эффектной женщине, танцовщице в прошлом, интереснее было создавать танец, чем танцевать самой? Конечно, ставить. Сама она уже закончила танцевать к тому моменту, когда начала свою деятельность режиссера, балетмейстера. Хотя некоторые спектакли уже шли в театре музыкальной комедии, но первый профессиональный спектакль как режиссера балета был как раз в «Тюзе». Это Петер Мунк и его «Каменное сердце» по Гауфу. Она очень смелая была в каких-то идеях и шла не только на компромиссы, она шла и на эксперименты, и загоралась, и очень часто помогала молодым режиссерам. Благодаря каким спектаклям зрители сегодня могут оценить мастерство балетмейстера Галины Шылянковой? Да, сейчас осталась сказка в музыкальной комедии «Золотой цыпленок».
И, наверное, можно увидеть еще к новой редакции Павлинки. Она восстанавливала танцы народные. Спасибо, Константин, за память о талантливой женщине и человеке. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Дзякуй за ўвагу і заставайцеся на Беларусь 3.